Што адбываецца са здароўем Лукашэнкі, за што судзяць яго прыхільнікаў, а таксама чаму серада пасля гэтага раства для многіх стала крывавай. Вітаем, сябры, гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Хрыпы і задышка Лукашэнкі. Учора ўвечары ён выйшаў на сцэну Палаца Рэспублікі, дзе ўручаў прэміі дзеячам культуры, спорта і проста сваім прыхільнікам. Але ж увагу на сябе звярнула не сама цырымонія, а дзіўны стан здароўя Лукашэнкі. У сваім выступе ён літаральна хрыпеў. Проста паслухайце гэты кавалак. Такім мы разумеем гэта светлае свята і сёння. У ім вытокі нашай цырымоніі ушаноўвання у першыя дні Новага года лаўрэатаў прэміі за духоўнае адраджэнне і спецыяльных прэмій прэзідэнта. А само мерапрыемства ўжо стала традыцыяй суверэннай Беларусі. Інтэрнэт-жартаўнікі ўжо пачалі весяліцца, маўляў, гэта Лукашэнку ад беларускай мовы так карэжыць. Але ж калі сур'ёзна, то выглядае ён зусім не бадзёра. І праблемы з голасам, і трэмар галавы, які ўжо немагчыма хаваць, граюць зусім не на руку яго іміджу, нібыта моцнага кіраўніка. Затым Лукашенко ўсё так жа задыхаючыся падзяліўся сваімі планамі на бліжэйшыя 5 гадоў. Ён ужо нават не імітуе, што можа прайграць на выбарах, і адкрыта кажа пра патрэбу ў выбары пераемніка. Мы сбережем свою страну. Она уже принадлежит нашим детям и внукам. Поэтому мы должны подумать о их будущем. И мы думаем, мы все сделаем в предстоящей пятилетке, чтобы наша страна навсегда забыла проблему сохранения своей государственности. Праўда, усе разумеюць, што пераемнік у Лукашэнкі можа быць толькі выгадаваны ягонымі ж рукамі. Ён і сам гэта пастаянна пацвярджае. Маўляў, каб уладу аддаць, спачатку трэба падрыхтаваць тых, каму яе аддаваць. Новое поколение. К власти приходит не только к власти, мы отдаем нашу страну в руки новому поколению. Я почему вам об этом говорю? Я говорил об этом в церкви и так далее, для того, чтобы люди услышали это. А вам я говорю, потому что нам с вами придется это поколение сформировать. И нам с вами придется их посадить в свои кресла. Прагучалі таксама і традыцыйныя абяцанні беларусам, што будзе цяжка. Третий раз вот так вот публично, в большой аудитории я говорю о том, что будущий год будет непростым. И я это говорю вам откровенно. И запомните, кто бы вам тут не обещал золотые горы, нам придется напрягаться в 2 раза больше, чем в предыдущем году. Але фінальнае пажаданне шчасця ад Лукашэнкі прагучала ўвогуле трывожна, як развітанне чалавека, які нядаўна даведаўся свой страшны дыягназ. Счастья вам. Не переживайте. Слушайте, жизнь же не только складывается из того, что будет завтра, послезавтра и прочее. Это важно, видеть завтрашний день. Но мы же живем каждый день и сегодня. Сегодня светлые дни, светлые праздники, Новый год, Рождество Христово. Скоро даст Бог Пасха. Поэтому всегда, когда только можно улыбаться, веселиться и радоваться, улыбайтесь, веселитесь и радуйтесь. Само сабою, гэтыя хрыпы яшчэ не значаць, што ў Лукашэнкі нейкія сур'ёзныя праблемы са здароўем. Магчыма, ён банальна прастыў, але ж адзначым вось што. Калі раней прапаганда выстаўляла Лукашэнку такім магутным асілкам, то апошнім часам рабіць гэта ўсё цяжэй з натуральных прычын. Ён банальна старэе. Усё ж 70 гадоў – гэта 70 гадоў. Узрост пенсіянера, да якога дажывае не кожны беларускі мужчына. Ну і хварэць Лукашэнка пачаў усё часцей. Раней гэта спрабавалі хаваць. Згадаем, напрыклад, яго знікненне ў маі 23-го года і далейшае з'яўленне з васкавым тварам і бінтамі на руцэ. Але гэта выклікала такі гучны розгалас і такую кучу версій, чутак і плётак, што цяпер стратэгія і Лукашэнкі, і Эйсман змяніліся. Прастуды Лукашэнкі ўжо не толькі не хаваюць, а нават паказваюць, як ён абсалютна асіплы, праводзяць разборкі з чыноўнікамі. Будем шепотом проводить совещание. Переносить его тоже некуда. Новый год, да мы обещали вернуться к вопросу
ценообразования. Логіка тут ёсць, типу, ну хварэе, але ж нічога страшнага, бачыце, працуеш. Хаця пасля такіх хрыплых перформансаў Лукашенко часам знікае хаця б на дзень-два, падобна, каб трошкі падлячыцца. Цяпер жа засталося 2 тыдні да выбараў, і нават калі Лукашенко сапраўды хварэе, то хавацца яму проста немагчыма, не той час. Да таго ж ён сам анансаваў, што да выбараў збіраецца яшчэ і злятаць у Кітай, так што прастуду ці што там у яго Лукашэнку падобна прыйдзецца пераносіць на нагах. А гэта зусім не на карысць здароўю пажылога 70-гадовага чалавека. Крывавая серада. 8 студзеня расіяне ударылі кіраванымі авіяцыйнымі бомбамі нібыта па прамысловай зоне Запорожжа. Але адзін са снарадаў трапіў у жылы раён горада. Атака заспела мясцовых жыхароў проста на вуліцах. Па апошніх даных загінулі як мінімум 13 чалавек, больш за 100 атрымалі раненні і траўмы. А сёння такімі ж бомбамі білі па Херсоне. Там цалкам знішчаны дзіцячы садок, 9 чалавек параненыя, але на шчасце абышлося без загінулых. Так званыя канкурэнты Лукашэнкі на выбарах працягваюць фрыкаваць. Спачатку былі ўлёткі Гайдукевіча з Дуляй. Цяпер прыйшла чарга праўладнага камуніста Сыранкова. Гэты кандыдат уключыў у сваю перадвыбарчую праграму вось такі пункт. Сыранкоў настойвае, цытата, на аднаўленні гераічнай памяці аднаго са стваральнікаў беларускай савецкай дзяржавы, правадыра савецкай дзяржавы-пераможцы Іосіфа Вісарыёнавіча Сталіна. А таксама прапануе зноў, цытата, аднавіць помнікі Сталіну ў Рэспубліцы Беларусь і вярнуць яго статус як вернага бацькі беларускай дзяржаўнасці. Увогуле складваецца ўражанне, што гэтыя марыянетачныя кандыдаты ці то атрымалі прамы загад зверху, ці то на ўсялякі выпадак самі вырашылі паводзіць сябе так, каб у нармальнага чалавека не ўзнікла і думкі за іх прагаласаваць. Двое спойлераў у гэтай справе ўжо адзначыліся, засталіся яшчэ Хіжняк і Канапацкая. Паглядзім, чым яны збіраюцца адштурхоўваць ад сябе выбаршчыкаў. Праўда, доўга чакаць не давялося. Ганна Канапацкая ўжо нагадала пра сваё існаванне пляўком у бок зняволенага Віктара Бабарыкі, якога лукашэнкаўцы паказалі ўпершыню за 2 гады. Вось цытата з допісу Канапацкай у яе соцсетках. Для мяне, як палітыка, Бабарыка – гэта фінансавы і ідэйны прабацька трагедыі беларускага народа, лета-восені 20-го года і ўсёй вылупленай з тых падзей пралубянскай нечысці, якая цяпер акапалася ў дарагіх офісах Варшавы і Вільні. Канец цытаты. Тут звяртаюць на сябе ўвагу наступныя моманты. Першы, Канапацкая адкрыта падыгрывае тут Пазняку і іншым персанажам, які упарта называлі Бабарыку стаўленнікам Крамля. То бок гэта свядомы і бездоказны наброс на вентылятар. Па-другое, карыстаючыся тым жа выразам Канапацкай, прабацькам трагедыі беларускага народа, усё ж варта называць іншага добравядомага ёй чалавека. Каго канкрэтна, напэўна, усе і так разумеюць, у тым ліку і сама Ганна Анатоліўна. Ну і па-трэцяе, у гэтым жа допісе Канапацкая называе сябе рэальным апанентам улады. І гэта можна пракаментаваць толькі усмешкай. Страшныя сакрэты сына Лідіі Ярмошынай. Алексей Ярмошын, сын адыёзнай паплечніцы Лукашэнкі, памёр маладым яшчэ ў 2017 годзе. Яму было ўсяго 39 гадоў. Што канкрэтна здарылася, невядома і па сёння. Нехта казаў пра праблемы са здароўем, іншыя намякалі на самагубства. А нядаўна стала вядома, што афіцыйная прычына смерці таксама дакладнасці не дадае, і абмеркаванне гэтай гісторыі пачалося зноў. Пасля гэтага з нашай нівай звязаўся блізкі сябар Алексея Ярмошына, які паведаміў, цытата, што яму надакучыла чытаць розныя казкі пра Алексея. Менавіта таму на ўмовах ананімнасці суразмоўца расказаў некаторыя дэталі пра свайго сябра. Ён, дарэчы, не верыць у натуральную прычыну смерці Алексея Ярмошына, бо да апошняга дня той працаваў, хадзіў у кафэ і выпіваў. А вось стрэсаў у яго хапала, найперш праз канфлікты з маці і нервовую працу. Па словах суразмоўцы, Лідія Ярмошына была вельмі дэспатычнай у адносінах да сына. Цытата. «Любіла, каб ёй у рот глядзелі, не давала сыну і кроку ступіць, не дазваляла мець стасункі з тымі, з кім ён хацеў. Ён рос у нелюбові, таму што маці вельмі жорсткая была, як вартаўнік на зоне. Яна пастаянна ім маніпулявала і шантажавала, калі трэба было так, як яна хоча.
А шантажаваць было чым, таму што ў Лёшы было нямала касякоў. Канец цытаты. Сваю фразу пра касякі суразмоўцы тлумачыць так. Маўляў, мае на ўвазе пракурорскую працу Ярмошына, які нейкі час быў пракурорам Фрунзенскага раёна Мінска. Падчас гэтага, па словах яго сябра, Аляксей, цытата, «ні за што пасадзіў некаторых людзей, проста за зорачкі на пагонах». Далей яшчэ адна цытата. За 2 тыдні да смерці Лёша ездзіў у царкву на споведь. У яго была істэрыка. Ён плакаў, казаў, што яму па начах сняцца тыя людзі, якіх ён пасадзіў, называў іх крывавымі хлопчыкамі. Дарэчы, з пракуратуры Аляксею Ярмошыну ў выніку давялося пайсці праз скандал. Яго злавілі на атрыманні хабару. З дапамогай маці гісторыю ўдалося замяць, і ён пайшоў у адвакаты. Ну і ў працяг тэмы пра выбары. Гомельская міліцыя цяпер праводзіць лекцыі для так званых нелаяльных беларусаў і папярэджвае іх, каб у дзень галасавання сядзелі дома. Як паведамляе «Гомельская вясна», 6 студзеня ў крымінальна-выканаўчай інспекцыі міліцыі Гомельскай вобласці правялі прафілактычную гутарку. Туды сагналі людзей, якія знаходзяцца на так званым прафілактычным уліку. Сярод іх былі і рэпрэсаваныя з палітычных матываў. Супрацоўнік міліцыі некалькі гадзін расказваў прысутным, як цудоўна жывецца ў Беларусі і перасцерагаў іх ад нейкіх учынкаў, якія могуць не спадабацца ўладзе. А затым загадаў усім зноў з'явіцца на такую самую гутарку 26 студзеня, то бок у дзень выбараў. На заўвагу, што на 26 число прызначанае галасаванне, міліцыянер нібыта адказаў літаральна наступная цытата. «Ну паспрабуйце схадзіць прагаласаваць, паглядзім, чым гэта для вас скончыцца. Вы сваё ўжо адгаласавалі ў 20-м годзе». Канец цытаты. Гучная справа. Піянера беларускага інтэрнэту Владзіміра Неўмяржыцкага судзяць за згвалтаванне дзіцяці. Неўмяржыцкаму 52 гады, родам ён з Расіі, з гораду Сергію Пасад, але амаль усё жыццё пражыў у Беларусі, атрымаў грамадзянства яшчэ ў 90-х. Неўмяржыцкі вядомы як адзін з першых актыўных карыстальнікаў сеціва. У 1999 годзе ён стварыў адзін з першых беларускіх форумаў, праект «Мінскі слон». Партал праіснаваў амаль 20 гадоў, але пік папулярнасці прыйшоўся на нулявыя гады. Таксама Неўмяржыцкі мае бізнес – стаматалагічную клініку «Элефантик», найперш арыентаваную на дзяцей. Жонка Неўмяржыцкага працуе там стаматолагам. Але ў маі 24 года мужчына раптам знік з усіх садсетак. Як аказалася, па яго прыйшлі сілавікі. Цяпер Неўмяржыцкага пачалі судзіць за гвалтоўныя дзеянні ў адносінах да заведама непаўналетняй. Абставіны справы невядомыя, бо працэс адбываецца ў закрытым рэжыме, але Неўмяржыцкаму пагражае сур'ёзны тэрмін ад 8 да 15 гадоў калоніі. Смерць малога ў Магілёве. Хлопчык 23 года нараджэння знаходзіўся дома з мамай і бабулямі. Дарослыя займаліся хатнімі справамі, а дзіця на нейкі час пакінулі адно. Неўзабаве адна з бабуль заўважыла пусты пакой і адкрытае акно. Выглянуўшы ўніз, жанчына ўбачыла, што дзіця ляжыць на зямлі. Паводле папярэдняй інфармацыі, хлопчык залез на крэсла, якое стаяла побач з падваконнікам, адкрыў акно і ўпаў з вышыні 5-го паверха. Ад атрыманых траўм ён загінуў. Цяпер магілёўскія следчыя праводзяць па гэтай справе праверку. Трагедыя ў Віцебску. Сёння ў дзень проста на пешаходным пераходзе мікрааўтобус «Мерседес Спрынтер» наехаў на дзіця. Кіроўца рухаўся на чырвоны сігнал светлафора і скончылася ўсё дрэнна. Пад коламі машыны школьнік атрымаў цяжкія траўмы. Яго шпіталізавалі, але пазней малы памёр у бальніцы. Кіроўцу мікрааўтобуса цяпер чакае крымінальная справа, яму пагражае да 5 гадоў турмы. Іншая бяда, але з удзелам такой жа машыны адбылася ў Мазырскім раёне. Там «Мерседес Спрынтер» збіў пенсіянерку. 72-гадовая жанчына вырашыла перайсці трасу не па зебры, а побач з пешаходным пераходам. У выніку пенсіянерка загінула пад коламі мікрааўтобуса. Судзяць чарговых прыхільнікаў Лукашэнкі. На гэты раз у Жлобіне. Першы Владзімір Навуменка працуе на беларускім металургічным заводзе і раней ён неаднаразова ўдзельнічаў у выбарчых камісіях. Цяпер Навуменка праходзіць па справе аб браканьерстве, яму пагражае да 3 гадоў за кратамі. Другі – гэта Александр Дрынеўскі. Ён працаваў намеснікам начальніка Жлобінскага раённага аддзела па надзвычайных сітуацыях і меў званне падпалкоўніка ўнутранай службы.
Цяпер дрынеўскі фігурант справы аб карупцыі. Яго вінавацяць у атрыманні хабару па самай цяжкай, трэцяй частцы артыкула 430 крымінальнага кодекса. Падпалкоўніку цяпер пагражае ад 5 до 15 гадоў калоніі. Блогерка паскардзілася на беларускія цукеркі і ўзарвала інтэрнэт. Жанчына выклала каротенькае відэа з незадаволеным допісам, маўляў, хіба нехта можа есці беларускія цукеркі, такія як грылья, шалёнка, вавёрачка і гэтак далей. У выніку ролик сабраў больш за 200 000 праглядаў і 2000 каментароў. Прычым у каментах пачалася бітва аматараў слодычаў ад камунаркі, ад Спартака. І пакуль выглядае, што прыхільнікаў у мінскай фабрыкі больш. Не хочаце стаяць цэлы дзень каля пліты перад святамі? Аказваецца, ёсць людзі, якія зробяць гэта за вас. Алеся Гаўрылюк з Мінска называе сябе чараўніцай смаку. Яна на замову робіць розныя стравы, ад гастрабоксаў з канапэ да гарачага і тортаў. А нядаўна яна выклала ў TikTok ролик, дзе расказала і паказала, што прыгатавала для сям'і з 5 чалавек на Новы год. Там былі прафітролі з тварожным сырам і ікрой, розныя рулецікі, брускеты, канапэ, вялікі шпінатны рулет з фарэллю, класічныя салаты селядзец пад шубай алюе, мяса з ананасам, свініна ў беконе, а таксама торт-медавік. За сваю працу Алеся ўзяла 420 рублёў, гэта прыкладна $130. У выніку яе відэа сабрала 1,5 мільёны праглядаў, а ў каментарах дзівяцца коштам і раяць дзяўчыне павышаць аплату сваіх паслуг. Вось такія навіны. Падпісвайцеся на канал, стаўце свае лайки альбо дызлайки і выказвайце заўвагі ў каментарах. Ну і, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.